Беларуская народная казка «Вол ды асёл». Мастачка Вераніка Шніп. Жылі на адным двары вол ды асёл. Вол рабіў цяжкую працу, у ярме хадзіў. А асёл толькі калі-нікалі гаспадара ў вазку вазіў. Вось аднаго разу прыйшоў з працы вол, цяжка ўздыхнуў. «Чаго ты, вол, уздыхаеш?» – пытаецца асёл. «Гаспадар мала сена падкінуў, ці што?» «Не, брат асёл», – адказвае вол, – «сена нямала. Ды успомніў, што і заўтра цаліну араць трэба, а гэта, браток, не песні табе спяваць. І я. Гэ, кажа асёл, нас аслоў дурнямі лічаць, а ты яшчэ дурнейшы, дык і цягаеш сваё ярмо дзень пры дні. А што, ты за мяне пацягнеш?» «Яшчэ чаго захацеў», – сказаў асёл. «Хопіць мне і вазка». Вол махнуў хвастом. «Ат, не можаш дапамагчы, дык лепш памаўчы». Асёл памаўчаў, а потым зноў за сваё ўзяўся. «Хочаш, навучу цябе, як ад ярма выкруціцца?» Вол натапырыў вушы, зацікавіўся. «Ну-ну, навучы, брат асёл, хоць бы дзень-другі ў хляве адстаяцца ды адляжацца». «Заўтра, як выведзе цябе гаспадар з хлява, вазьмі ды закульгай, скачы на 3 нагах. Вось ён і не паедзе араць на табе». Вол так і зрабіў, як асёл навучыў. Паглядзеў на заўтра гаспадар на кульгавага вала, пачухаў патыліцу. «Што ж рабіць? У нас вунь яшчэ ворыва колькі, а ты закульгаў. Ці не запрэгчы хіба асла? Ён, пэўна, выгуляўся ў хляве стоячы». І запрог гаспадар асла ў плуг. Нездарма ж кажуць, навучыў на сваю галаву.